Усім прывітанне, гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін і у якім Павел Свярдлоў распавядаюць вам пра галоўныя падзеі і навіны тыдня словамі твітарскіх. Твітарскія за словамі у кішэню не лезуць. Всё як ёсць на сустрэчных курсах з крэпкім слаўцом. Ну так, вось я заўважыў, што паболела вульгаршчыны ў твітары. Таму што, ведаеш, часы такія жорсткія, людзі рэзкія робяцца, да? І тут толькі плюсы я бачу. Не хаваючы, рубяць праўду матку. І нават, ведаеш, адключэнне кароткачасовае твітара ад сеткі. Адключэнне ад апарата жизнезабеспячэння. Яно як бы з аднаго боку спыніла імпэт твітарскіх, а з іншага боку, наадварот, яны навёрстваюць за гэтыя некалькі гадзінаў. Вось што табе скажу. Ёсць у гэтым свеце, у гэтым усім раскладзе і месца для лірыкі. І вось філасофскі твіт, з якога мы пачынаем нашу праграму. Яго аўтар Джипсенкоў, і твіт гучыць так. Мы жывем у такі час, калі не толькі ў айфонах, але і ў шматлікіх людзей больш няма кнопкі «Home». Памятаеце, у айфонах вось тут вось была одна кнопка, да? Ну. І все такі здзіўляліся, як можа быць тэлефон з адной кнопкай. А пасля прыбралі. Знікла і яна. Ну, добра. А у людзей была кнопка «Home» тут. Да? Некаторых і цяпер ёсць. Цяпер мы у эміграцыі, но ён жа не пра ўсіх, ён пра шматлікіх людзей. Няма кнопкі «Home», сябры, давайце. Потому што «Home» там, дзе ты, і там, дзе твая сям'я, там, дзе цябе чакаюць. Неважна, на якой шыраце і даўгаце ты знаходзішся. Мяне, напрыклад, вельмі чакаюць у Беларусі, Алексей. Вельмі чакаюць. Па якой нагодзе? Шмат людзей. Як толькі ўбачаць яе, так узрадуюцца. Вось. Так што я тут з табой крыху ўсё ж такі не здольны. Чаканні ёсць розныя. А вот «Home» это там, дзе ты лічыш, што гэта «Home». Разумееш? Не там, дзе ты, а там, дзе ты лічыш. Я лічу, што вось мой дом там, дзе я знаходжуся. Добра табе жыць, Алексей. Значыцца, эміграцыя не абцяжарвае цябе, не робіць нейкія... Я да гэтага ж не адразу прыйшоў. Я ішоў да гэтага. Можа быць, нават 8 хвілін з хвосцікам. Сябры, ідзем усе да гармоніі і пачынаем наш сённяшні чык-чырык. Ну, пачынаем з самай актуальнай тэмы. Менавіта. Міхась Ільін застаўся без паветра. Піша так. Калі вы гэта чытаеце, то ў мяне дрэнная навіна, пучы твітар пачынілі. Такі... Карацей, зламаўся твітар, але яго пачынілі, бачыш, на зло. І мы прачыталі твіт ягонаму уласніку Ілону Масковічу. Нават вам яго прачыталі. Не ўсе такія, ведаеш, жартаўнікі. Не ўсе так расчараваліся пачынкай твітара, так? Да, наадварот, у некаторых людзей, аказваецца, ужо залежнасць. Так. Олег Кавун піша. Цікава, ён Олег Кавун і таксама Watermelon ОНК. То бок ёсць паралель. У меня у одного, пишет, твиттер лег и валялся бездушный, как труп. Оказалось, тут уже появились хоть и зыбкие, но важные человеческие связи. Они теряются, вновь обретаются, как и бывает между людьми. Но если твиттер сдохнет, и так убиваемый ватой и владельцем умрет часть жизни. Вось бачыш. Вось пра што пісаў Джипсенкоў, калі меў на ўвазе кнопку «Home». Гаспадара, для некаторых і твітер «Home». «Home» у твітары. Бач як. Ну што ж, мы... З іншага боку, вось, ну так, рознае здараецца, рознае, штосьці правільна, штосьці неправільна, але што б мы рабілі з табой, калі б твітер лёг? Вось, такім пытаннем і задаюцца твітарскія. Патрэбны план «Б». Куды ісці, каб усіх не згубіць. Так. Олег Кавун піша, Blue-Sky ці Mastodon. Так сабе, малавата функцый. Ёсць яшчэ недаразвіты Viber. Почекай, Viber?
знянацку Viber. вайбер-чаты. Я пачуў нейкае знаёмае слова з даўняй мінуўшчыны нейкай, а Viber, оказывается, існуе. І нават па ацэнцы вось гэтага твітарскага ён не ўваходзіць у катэгорыю недаразвітых. Ён развіты ўжо нормально, можа быць, мы дарма грэбуем вайберам. Алексей, сябры, вы у вайберах вообще сидзіце? В этих ваших вайберах. В этих ваших вайберах. Что не там ведаеш, адбываецца? пасля таго, як я пачуў пра апошні там вайбер у вайберах, развод з этой паліклінікай, і калі там по вайберу тэлефануюць з міліцыі, я подумаў, што... А это не з міліцыі, насамрэч, з кол-цэнтра. Ясна, што гэта махляры. Таму як бы даверу да вайбера няма. Сябры, Insomnia Eterna піша нам, што Threads як бы не варыянт. Вайбер можа быць і варыянт, а Threads не варыянт. Пакуль Twitter прылёг, піша, схадзіла ў Threads, крыху паплівалася ў срачах, там тое самае, што было тут 4-5 гадоў таму. Беларусь, Беларуссия, беларускі і украінскі дыялекты рускага, 8 лет Донбили Бомбас, комплексы малых народов і вялічыя России. І ўсё. Можа быць, яна просто не там, видиш, не по той сцежцы у Threads пайшла. Потрапіла, да? Але, ну, веру. Але пачакай, вось Threads прыйшла менавіта вось гэтая, прыйшоў гэты тренд пра беларусы кажуць. Threads, так. Вось. Так што там можна знайсці нешта пазітыўна. А яшчэ ёсць, конечно, варыянт, які чамусь ніхто не агучыў, гэта соцсетка Truth, якая належыць Дональду Трампу. Вось там самая мякатка, думаю я. Але не. Але я думаю, што нягледзячы на Ілона Маска і забароны, цэнзуру, ўсё ж таки застаемся ў Твітары, сябры. Далее у нас вечная тэма. Жипсенков піша. Прэзідэнтам ЗША стаў Трамп, кіраўніком Нацбанка Беларусі стаў Роман Галоўченко. Купляйте еўра, піша нам Джипсенков. У долар больш веры нема, што там з фондавым рынкам у ЗША. Фондавы рынок вельмі прылёг. І курс долара, паглядзіце, 3,17 у Беларусі. Это такого не было давно. Чакай, нізкага. Был, да, такого нізкага. Был, ого-го, а стал вон уже неких минималках. Галоўченко гэта хто? Гэта былы прэм'ер-міністр. Галоўченко это былы прэм'ер-міністр, які да банкаўскага сектара не мае абсалютна ніякага дачынення. Ён узначальваў вось гэты дзяржваенпрам, які, памятаеце, вось гэта навіны пра то, што Беларусь нейкім чынам апынулася там у дзесятцы, у пяцёрцы сусветных гандляроў зброяй. Да? Хто б мог падумаць. Да. Гандляваў фактычна зброяй. Гэта Галоўченко, да. Вось гэта ён. У меня да цябе пытанне. Ён больш гандляваў ці ён больш зброяй? Бо гэта важна. Слухай, чалавек наладжваў добрыя эканамічныя сувязі з людзьмі, у якіх ёсць грошы, з саудзітамі всякімі рознымі, па-арабску размаўляе. Так можа мае экспертызу ўсё ж такі ў Нацбанку? У банкаўскай сферы, ты думаеш, да? А мне здаецца, што ён больш падобны да Петра Пракаповіча. Петр Пракаповіч, ён быў будаўнік. Усё сваё жыццё быў будаўнік, да? Узначальваў там всякія будтрэсты, а пасля такі Нацбанк, калі ласка, вось ваш кабінет у цэнтры Мінска, вось будынак, інфляцыя не будзе. На купюры ў 20 рублёў беларускіх, да, і далей все мы памятаем, чым гэта ўсё скончылася. Варта чакаць апакаліпсіс. Ну, чаго варта чакаць, нам раскажуць эксперты ў іншых стрымах. Але Джипсенков, этот парень не промах. І ён піша, давайте куплять еўра. А я так скажу, сябры, поздно, все, уже все. Калі уже Джипсенков піша, што трэба купляць еўра, так это значит, што еўра трэба было купляць 2 месяцы таму. Вот тады трэба было купляць еўра. Не, тады яно было высокім, зараз яно нізка, якраз час. Якраз зараз яно і не нізкае. А уже зараз все зразумелі, што толькі еўра, толькі хардкор. Хаця вось Літвін з Крыві піша, спачатку трэба праверыць, хто рэгулятар еўрапейскай сістэмы цэнтральных банкаў. А то можа аказацца, што лепш у бульбу інвеставаць. Сябры, у бульбу, безумоўна, лепш інвеставаць, бо прыходзіш у краму, там, конечно, бульба просто ў жахлівым стане. Калі б была свая, перад тым, захавана, нармальна. Інвеставаць у бульбу трэба заінвеставаць у халоднае, неправетрамае памяшканне. Гасцей сутарэння. Цёплае.
Ой, цёмнае. Холоднае, непаветранае, цёплае памяшканне. Цёмнае, да. Ну, такое памяшканне знайсці, мне здаецца, не складана. Калі што, у Новай Беларусі будучыня пераробім все ізалятары у бульбасховішчы. Бульбасховішчы. Холоднае, проветрываемое, цёмнае памяшканне. Ідэальна насыплем бульбу у кожную камеру на Акрэсціна. Будзе, ну ты разумееш, які постмадэрністскі маштаб вось перараблення. Перакуём мячы на арала. Я гэтую ідэю не забуду. Александр піша: белорусы боролись с режимом набиранием кредитов, но им мешал этот мерзкий калаур. Это папярэдні Нацбанк, які 10 гадоў узначаліў і трымаў з апошніх сил. Теперь у белорусов там надежный союзник. Это Роман Головченко. Все ж таки люди верят, что все ляснется. Зробім кредиты яшчэ таннейшымі. Бярыце, пакуль ты ведаеш, звычайна усе перад інфляцыяй скупляюць тэхніку, тэлевізары, лядоўні. Ну вось. Беларусы еўра. Запомните этот твит, як кажуць. Тутэйшы піша, што з еўра таксама ўсё не так адназначна, пакуль пачакаю, піша, лепей у сметаннікі буду інвеставаць. Знянацку. Тут у мяне ёсць, канешне, дарэчы, прыводзіць графік, які кажа, пацвярджае, што еўра, ну, таксама, там, туды-сюды вагаецца. Сметаннікі не вагаюцца, сябры, але калі вы рыхтуецеся да лета, то лепей інвеставаць у ровар, сябры. Да, еду я на ровары, а ў кармане еўра, як трэба цяпер пераспяваць сусветна вядомы хіт гурта «Разбітае сэрца пацана». Вось яшчэ хвілінка ностальгіі. Сярожа Селівончык піша твіт для тых, хто ў эміграцыі і забыўся, як выглядае родная валюта. Вось яна. А можа гэта тое, у што трэба інвеставаць? Што адно да аднаго. Вы забыліся, а вось у гэта трэба інвеставаць. Не, ну, слухай, прыгожыя капейкі. Неўзабаве 4годдзе будзе, у мяне быў эксперымент сацыяльны. Так. Я набыў неяк $200 на ўсе, што вот былі ў кішэні. І цяпер фіксую прыбытак кожны год з гэтых $200. В мінулым годзе я быў ужо ў плюсе на 126 рублёў. Вось паглядзім. Так што вот это тыя грошы на экране, якія трэба інвеставаць у што-небудзь іншае, хаця б у бульбу. Ну бач, а мы забыліся ўжо. Як выглядае родная валюта, піша Сярожа Селівончык, а Джипсінкоў піша у адказ: дык гэта ж не долары. Родная валюта, мілая сэрцу кожнага беларуса, гэта ўсё ж такі долары. Хаця толькі што Джипсінкоў казаў, што трэба набываць еўра. І што яму адказвае Мацвей Баранаў на гэта? То, вот на картинцы, нацыянальная валюта, а долары – это родная. Бач, не трэба блытаць. Давай так, долары – гэта там, дзе дом. Родныя долары. Ну, мілага краю. Карацей, сябры, такая у нас сітуацыя, што з аднаго боку, конечно, крыху крыўдна за гэта наш беларускі рубель, у які ніхто асабліва не верыць, у які трэба, як толькі ты атрымаў на рукі, на нешта памяняць, на бульбу, на еўра, на долары, на лядоўню, на хоць што-небудзь. Але ведаеш, ты не бачыў такія відосы ці навіны з Прагі, па-моему, з Чэхіі, дзе турыстаў падманваюць і замест чэшскіх кронаў ім выдаюць беларускія рублі старыя. Так што да, будьте пільныя. І вось пра што хацеў сказаць, такі мульцікультуралізм у нас у галавах, конечно, і долары, і еўра, і бульба, і лядоні, і беларускія рублі. А кто это сделал вообще? Вот что доллары теперь такая валюта не в моде, ненадзейная і гэтак далее. Михась Ільін. Михась Ільін гэта зрабіў? Ведае адказ. Адказвае Михась Ільін. Михась Ільін адказвае нам так. Я, Михась Ільін. Зноў ён? Не, на мяне пальцем так паказвае. Спрабую не быць эйджыстам.
Лукашенко, Путін і Трамп існуюць. То бок, атрымліваецца, як тут... Што ж ён як тут хоча не быць- гэтым сказаць? Як тут не быць Што ж эйджыстам? ён Як хоча бы гэтым кажа нам сказаць? Міхась Ільін. Я так Быццам бы, разумею, што нельга дапускаць старых мужикоў у палітыку? І такіх размоваў, дарэчы, вельмі і вельмі шмат, што мусіць быць цэнз, да, верхні нейкі ўзрост, Верхняя мяжа. дзе здольнасці, калі ўжо бабка не ягадка опять, Дзедка не рэпка. Дзедка не рыбка. Дзедка за бабку, бабка за рэпку. Хлопец у шортах падтрымлівае Міхася, піша: я ўжо не ўпэўнены, што дажыву да часу, калі яны памруць, а мне толькі 37. Ну, ведаеш, да, 37 здаецца, ты чалавеку. сябе цешыш гэтымі ілюзіямі, што, ну, яны што Што ўжо дажывеш. старыя, яны што ўжо старыя былі, блин, калі я быў у школе. Да. А да гэтага часу... Колькі ім засталося. А трымаюцца. нічого, трымаюцца. Ужо, ведаеш, ужо неяк трэба верыць у нешта іншае пачытаць. Мне здаецца, да? У сябе. Вот это вот Прынамсі. помер тот, помрет и этот, а как-то вот... Ніхто з іх не Да. спяшаецца. Да, Путін вон у вайсковай форме з'ездзіў некуды нават. Я бачу Дарэчы, гэта... у вайсковай форме так дрэнна выглядае, слухай, настолькі... Вот наколькі Зеленскі у гэтай сваёй Так. зелёнай флісцы, да? Ну, у яго, ведаеш, модная, ну, такая, Да. гэта ж А на Пуціна стылёвая. напялілі эту колеру хакі. Ён вот выглядае як мешкаватую. гэты Як самы. дзед у Як форме колеру хакі. ахоўнік у краме, ведаеш, такі. Такі сілавік на пенсіі. Падымаеш які- шлагбаум на паркоўцы платнай. Да-да-да, які типа 25 гадоў у міліцыі, а цяпер знайшоў сабе такую цёплую падпрацовачку, да? Не пыльную. Ну, в прынцыпе, да, так і Сканворцікі выглядае. сабе там гадае. Только розніца ў тым, што ён сілавік не на пенсіі, а тот, які на парковачцы на пенсіі. Верніка Андрэевна піша: все ж таки верыць. Верыць. Не, ну, пішу, там яшчэ і дыягназы. Нармалёваму пажылому чалавеку гэта ўсё ўжо зазвычай нахер не трэба. А, то бок цэнзы не трэба Калі уводзіць. ты нармальны пенс, Мгм. ты гародзік падымаеш, ты на багамах загараеш. за Дзесьці ў сваю гаражы пенсію, там ў гаражы калупаешся ў сваім калупаешся. карчы. Ну так, так. А калі ты у 70 плюс Імкнешся пайшоў. кіраваць светам, да, то это дыягназ. і разбурыць усю эканоміку сваёй краіны Так это што і ўсяго света. Што То, нормально, конечно. это толькі ізноў падтрымку Міхася Ільіна, што Так. нармальныя пенсіянеры не ідуць у палітыку. Яны ідуць гадаваць внукаў там і гэтак І далее. свіней. Бачыш пенсіянера, які ідзе ў палітыку, то бок ізноў, як не быць эйджыстам, да, вот это вот тэма. On the Wild піша: я заўважыў цікавую рэч. З цягам часу колькасць дзядоў, которые я хацеў бы, каб здохлі, толькі павялічваецца, а не наадварот. То бок мы чакаем, а іх робіцца толькі ўсё больш і больш. Да, не маладзеюць. Важкае слова сваё прамовіў гомельскі металіст Леслі Найф. Ножик. Ножик, ён жа у Ён же ножик. народзе. Шапца піша, канешне, у нахалку блытаць геронтакратыю і эйджызм. Аказваецца, Міхась, гэта не эйджызм. Это геронтакрат. Гэта геронтакрата. Эйджызм гэта калі ты кажаш, типа, ты там занадта малады для гэтай працы. Блин, а як тут не пераблытаць? А ты занадта стары для гэтай Ты працы. занадта То ж малады, самае, ты не? занадта стары для гэтай Ну, працы. Да, ну, типа То ж того. самае. Вось, карацей, калі... Як бы гэта не называць, гэта кепска, мне Калі здаецца. эйджызм, то гэта дрэнна. А калі эйджызм гэта геронтакратыя, все То нормально. ок. Все ок Окей. з тобой, Міхась. Выдатна. Мгм. І нарэшце наш хлопчык так припечатвае, піша: а малады-то Лукашенко з Пуціным яны былі, да? Вось, бачыш, трэба прысекаць на карню яшчэ ў юнацтве, у сярэднім узросце гэтых Як ты вось. прасячэш? Ну як? Ну вось так. Класічная показка Ну, вось пра так. каўбоя старога, які едзе по пустыні на кані, і раптам там что такое споткнулся, і ён з седла бух на землю. Встае, отрахваецца і кажа: стары стал, а он нос стал. Мгм. Тут аглядаецца, а нікого няма, пустыні ніхто не бачыў, акрамя коня і суслікаў. Он такой: дай, малады быў, гаўно быў, залазіць з седла і едзе далей. Вот. Вось так. Таму думайце, каго выбіраць. Пагналі далей.
сябры. Мы гонім нешта Гісторыі, вельмі. вельмі цікавая гісторыя з часоў, калі Лукашенко быў маладым. Такое было? Піша расследавальнік вядомы, ён же генітальны экстрэміст Джафі. Так. Карацей піша, не так даўно ў зеркала выходзіў тэкст: у Лукашенка, магчыма, быў яшчэ адзін пазашлюбны сын. Пра гэта і не толькі, яшчэ ў 90-е пісала добра ведаўшая яго журналістка. Зеркала вывучыла кнігу журналісткі Вольгі Паўлавай Шклоўскі «Страсці, жарсці». Я так разумею, што ён так называецца «Страсці». Потому что тут по-белоруску написано. Хотя, конечно, жарсці. Не, я думаю, Тросянка. Шклоўскія страсці, да? Тросянка. Ой, такие были шклоўские страсти у нас. Ой, тут ходил, тут председатель колхоза усіх там глядзеў, ганяў. Что страсти? Страсти з іх. Страсти. Вот штосьці страсти. И, в общем, опубликовала «Зеркало» на подставе гэтага тэкст. Расследовальник наш знайшоў цікавы дэталь. Там ёсць кавалак пра чуткі пра тое, што ў Лукашенка ёсць пазашлюбны сын ад нейкай Надзеі Барташ. Так. І задаўся... Нічога не гаворыць мне гэтае прозвішча. Задаўся Джафі пытаннем, хто ж такая гэта Надзея Барташ у дзявоцтве Гарбузова. Гарбузова? Ці Гарбузова, не ведаю, ну неяк так. І хто ж гэта такая? Ну-ка. Хаатычнейшы адказ Алексея. Апынулася, што Надзея Барташ гэта ніхто іншы, як Надзея Каткавец. Галоўная эканамістка лукашэнкаўскага саўгаса Гарадзец. Былая першая намесніца міністра сельскай гаспадаркі, былая намесніца управлення справамі прэзідэнта і ўвогуле, хто не ведае. То бок усе свае рэгаліі і пасады яна атрымала праз ложак, атрымліваецца? Праз саўгас Гарадзец, у які яна прыйшла працаваць у 1987 годзе. Малады, перспектыўны Лукашенко і, відаць, маладая, перспектыўная Надзея Барташ, яна ж Гарбузова. Гарбузова гэта... Я не разумею, як там, якім парадку там. Вось Алексей нам, Джафі, падрыхтаваў фоткі. Значит, бачым сына, вось гэтага, на якое. Далі бачым Мікалая Гарбузова, мужа. І далі бачым маладого, перспектыўнага, яшчэ нават не палітыка, а вось у вайсковай форме памежніка Александра Лукашенко. Ну, глядзіце самі, як бы падобныя, не падобныя, на каго падобныя. Шчыра кажучы, такое. Менавіта так, да такой высновы. І я прыйшоў, і сам нават расследавальнік прыйшоў да этой высновы, сказал, ну, ніякіх высноваў зрабіць нармальных немагчыма. Да якіх высноваў прыйшоў Твиттер? Ну, давай. Якуб Хасід піша нам, як казаў класік, калі кахаць, дык толькі каралеву. Вось яна, Надзея Каткавец. Але бачыш, і ўсе яе як называюць? Хаатическая Надзея Каткавец за яе такі склад, вобраз мыслі і думкі і, значыць, размовы. Так. Але ў гэтых умовах слова хаатическая набывае другі сэнс, калі глядзець пра сувязі хаатическія сувязі, ты маеш на увазе. Не, гляжу на гэтую жанчыну і думаю, што ніякіх хаатическіх сувязяў у яе ў жыцці не было. Ты думаеш? Хаця, канешне, у людзей трэба верыць. Ну. І вось Лёша Івашкевіч, Ферідзіл, таксама падсумоўвае, раней дзетак знаходзілі ў капусце, цяпер на гарбузным полі. Гэта вядомая тэма пра тое, што Лукашенко кліча да сябе на фазенду прыбіраць гарбузы, кавуны. Дзяўчын прыгажунь. Нармальных. Я б з такімі кавуны папрыбіраў, калі шчыра. Пару разоў. Пару разоў бы ты нагнуўся б, і потым табе не да дзяўчат было б, Паша. Ну, да. Все ж такі гады бяруць сваё. Ідзем далей, сябры, і застаемся ў гэтым свеце гісторыі пра каханне, романтычных ілюзій, перапісак, да, вось любіць, не любіць, да ці не, вось гэтых хваляванняў. Што ж на гэты раз? На гэты раз Кіану Рівз падмануў
беларуску, ты можаш сабе такое уявіць? Ён же здаецца прыстойны Напісаў. чалавек. Ён самая сціплая галівудская зорка, Ну. гэта вось усё. І чым ён зарабляе на жыццё, аказваецца? Яшчэ беларускім Мы-то думалі, што ён пенсіянеркам. в фільмах здымаецца, а ён напісаў беларускай пенсіянерцы з Віцебска і выманіў 4000 рублёў. А, ну, Яшчэ это нормально. 7000 долараў жанчына хацела ўзяць у банку, але яе адгаварылі. А справа тым, што ж я напісаў? Доброе утро, моя любовь. Скарыў сэрца беларускай пенсіянеркі. Ось так. Вось 4000 рублёў шкада, конечно. Ну, вы уже здагадаліся, што... А быў бы разам з ёй нейкі, ведаеш, прыстойны мужчына, які мог бы там і ў гаражы пахлапатаць, і лампачку закруціць. Вось не купілася б яна на такія Гісторыя, падкаты. Алексей, маўчыць пра гэта. Можа быць, у гэтай пенсіянерцы і быў нармальны пенсіянер, але калі ў цябе выбар паміж нармальным, конечно, свой, хороший, правераны часам і галівудская зорка Кіану Заўсёды Рывз. казалі, лепш сяніца ў руках, чым журавель у небе. Вось. Не забывайце народнай мудрасці, Калі сябры. б у гэтай жанчыны быў твиттер, яна даведалася, што прозвішча Кіану Рывза іншае, наш Кіану Рывз, які Джон Уік, Дзіця Беларусі. Беларусі. ён Рівз праз дабл А, і, Рівз. а гэты нейкі Рівз. Ну, Вось, то бок тут бачыце, махляры маглі вось можна так было вылічыць. пралічыцца. І пралічыліся, але не до конца. пенсіянерка ўсё ж таки, ведаеш, вось гэта пачуцці, як это, калі ты Адразу всё. хімія здарылася, і все, ты ўжо на гэты дабл і ты не І зважаеш. бачыш, вот у чым яшчэ яны маглі пралічыцца. І пенсіянерка, і вы, сябры, калі вам раптам напіша Кіану Рівз, не вядзіцеся на правакацыі. Таму што, як мы ведаем, Кіану Рівз толькі тэлефануе, бо ён жа у матрыцы. Матрыцы, да, з матрыцы лісты і смс-кі не даходзяць. Алло. А таксама, што трэба зрабіць, калі вам піша Кіану Рывз, трэба падключыць МЗС Беларусі, Опа. каб яны звязаліся праз свае каналы з Кіану Рывзам і папрасілі, каб ён адвязаўся ад беларускіх пенсіянераў. Што это такое, Ну. Кіану? Ну як табе не сорамна? Астап Бендер казаў, што ён ведае 400 адносна законных спосабаў развесці чалавека на грошы. У нас сёння нейкія расследаванні. Дмітрий Гурневич Так. распавёў нам гісторыю, якая здарылася з ім, і гэта якраз адзін з такіх спосабаў. Перад тым, як мы пачнем знаёмства з гэтай гісторыі, я скажу, што Дмітрий Гурневич, конечно, пераблытаў твиттер з Фейсбукам, набыў сабе за колькі там, за 8 долараў блакітную птушачку, і цяпер ён не мае абмежавання па сімвалах. Да, І мы не можам вам паказаць гэты твіт у адной карцінцы. Ні ў адну, ні ў дзве, у 4, ледзь улезла. Але давай бліжэй да сутнасці. Зміцер, май сумленне, калі ласка. Вось так. Карацей, сэнс у тым, што на паркоўцы, калі Зміцер шоў з працы, побач з ім спынілася аўто, і папрасілі, слёзная гісторыя, Клянучыся на ламанай ангельскай, недзе ў Нямецчыну едзе, сканчаецца бензін, крэдытка зламаная, карацей, 20 літраў дызеля. Можна? Дапамажы, сябра, да? Зміцер спярша кажа, соры, пайду далей, у мужика роспач у вачах, на галаве мусульманскі галаўны ўбор, клянецца Аллахам. О, гэта моцная клятва. Што ён не падманвае. Зміцер уключыў настрой ратаўніка, як тут напісана, і хрысціянская вось эта міласэрнасць. 25 еўра. Ну, дапамагу, а раптам сапраўды чалавек з сям'ёй там заправіў іх, карацей. Далей, што было, далей у яго папрасілі ўжо 200 еўра на гэта. Ставачкі падраслі. На ежу, а дзядзька распавядае, што ён мільянер, мусульманін, пакінь мне нумар, я табе ўсё перавяду, і, уже раз 25 падкінуў, так і 200 падкінь. Тут у Змітра ўжо стоп-слова 200 еўра дай спрацавала. Вось ён кажа, не, дзякуй. І гэты мужчына здымае пярсцёнак з пальца, кажа, добра, вось табе
у знак падзякі Залаты персцёнак. Ты нам вельмі дапамог. Вось так. Няхай Бачыш, як мага больш залаты людзей былі персцёнак. такімі ж Вось так. са спачуваннем ставіліся да іншых. Зміцер ідзе побач з ламбардам, прад'яўляе туды залаты персцёнак, кошт персцёнка 0. Таму што ён, канешне ж, не залаты. Лепреконавае золото. Затое за 25 еўра ўсяго мы з вами даведаліся гэтую гісторыю і заплацілі гэтыя 25 еўра. Не мы, а Зміцер Гурневіч, што так. яшчэ больш прыемна. Ведаеш што, я вось недавно на рынку тут у Варшаве спаткаў вельмі цікавых людзей. Першы быў з напарсткамі. Кручу-верчу абмануць хачу. Менавіта. Я такіх гульняў не бачу з 90-х. А другі з картачнымі фокусамі. І што ты думаеш? Вакол і першага, і другога стаялі людзі, і нават з імі спрабавалі якія ніколі такое не бачылі. Пацешыць свой лёс. Ну, вось. Я ж кажу, картачнага фокусніка трэба ў Белы дом, ён бы там спадабаўся. У яго ёсць карты, прынамсі, на руках. Што пішуць твітарскія? Стары вядомы развод, піша трэці дотык. Сустракаў іх каля мяжы Беларусі і Літвы аднойчы. Ён таксама персцёнак прапаноўваў і прасіў грошы на паліва, ды пра Аллаха нешта заганяў. Я пасмяяўся і паехаў далей. Тут я уяўляю сабе вось гэтых людзей, якія вандруюць туды-сюды, атрымліваецца, і там, і тут, і просяць на паліва. І вось што важны аспект Брамык падымае. Гісторыя вельмі паказальная, але як адрозніць махляра ад чалавека, якому сапраўды патрэбна дапамога і грошы? Як адрозніць? Вось ашуканца, які проста ў цябе вымагае 25 еўра пасля 200, нехта можа параіць што-небудзь на гэты конт, сябры? Як бы вы адрознівалі? Можа быць, вы ведаеце рэцэпт. Для мяне, вось, я думаю, было б, канешне, вот калі ўжо 200 еўра просяць, вот як для Змітра Гурневіча, это ўжо ясна, што нейкі развод. Але ж ты ўжо на гэты момант 25 еўра аддаў. Ну, ты аддаў ці заправіў паліва? Ну, заправіў палівам на 25 еўра. Якая розніца? Аддаў. Аддаў, значыць, аддаў. Вось так мы незаўважна дакаціліся на 20 літрах саляры. Па наклоннай. Вось, да завяршэння нашай праграмы. І найлепшы твіт тыдня. Міхай Сільін, аўтар найлепшага твіта гэтага тыдня. І гучыць ён так. Александр Егорович, а правда, што вам Ілон Маск падарыў Теслу? Oh, no. А мы памятаем, што это Ілон Маск калісьці так адказваў на пытанне, ці правда, што ён падарыў Теслу Лукашэнку. А цяпер гісторыя атрымліваецца... Бачыце, кожная ваша... З галавы на ногі, ці з ног на галаву. Перавярнуць гісторыю і расстаноўку фігур на шахматнай дошцы. Цяпер Тесла гэта зашквар. Цяпер але гэта не значыць, што Лукашенко не зашквар. Это правда. Вот тут ты, Алексей, Міхася Ільіна подлавіл знатна, да? Бо у часы, калі Маску задавалі гэтае пытанне, ён адказваў: да вы што, дзяўбанулись, як я магу падарыць Теслу Лукашенку? Маск-то быў такі выключна станоўчы персанаж. Ну, не выключна са сваімі зэхерамі ў галаве, але... электрамабілі, вось гэта ўсё. А цяпер Ілон, канешне, такі персанаж, які і руку ускідвае ў падазроных жэстах, і за што яму руку тыражуе у сваёй соцсетцы X. І атрымліваецца, не ўсё так адназначна. Зато мы бачылі, як ён падарыў Теслу Трампу. Як яны ў ёй праехалі. Не падарыў, Трамп набыў Теслу, таму што ў Маска цяпер цяжкія часы. Ён набыў Теслу. Вось бачыце, нават Трамп набыў у Маска Теслу. Ілона Маска. Але цяпер жа час, зацэні іронію. Гэта ж беларускія вось гэтай вытворцы ўсе, яны прамышляюць тым, што набываць нешта і залепліваюць там. Быў Асер, стал інтэграл. Выходзіць Лукашенко раніцай. Думаю, Маск, Тесла, что-то в сети гэтым паламалось. Дай-ка залеплю, дастае налепку. Джили.
І вось ён, электрамабіль Беларускай вытворчасці. марыць Беларуская акадэмія навук. Толькі так, сябры, іншага шляху для того, каб зрабіць беларускі электрамабіль. Пакуль У нас няма. для вас няма. Гэта была праграма Чык-чырык, бла-бла-шоу, якім Алексей І Сапрыкін ў якім Павел Свярдлоў распавялі вам словамі твітарскіх, думкамі твітарскіх, рэзкімі ацэнкамі твітарскіх пра самае галоўнае, чым Вострыя. жыў і жыве свет на гэтым тыдні. спадзяюся, на наступным тыдні будзе лепш.